Сёння вёска Верхняе Талуі вядомая не толькі ў раёне, але і па ўсёй краіне. Тут знаходзіцца помнік прыроды рэспубліканскага значэння Вяз-Патрыярх. Па розных звестках узрост дрэва ад 300 до 700 гадоў. Дыяметр роўны 7 метрам. Падобных раслін у краіне няма. Маладзечынская інспекцыя прыродных рэсурсаў і навакольнага асяроддзя ўзяла шэства над вёскай Верхняе Талуі ў рамках ініцыятывы «Уладкуй малую радзіму». Навели порядок возле самого объекта, огородили его. В прошлом году по инициативе прессы почистили водоем. Был организован фонд, которым руководит местный житель. Были собраны деньги, за которые была произведена очистка водоема, высажены деревья. Здесь осталось немножко окультурить, так подчистить, так и здесь будет высажен ряд деревьев вяз. Мясцовы жыхар Іван Дурэйка, не шкадуючы сіл і часу, даглядае за вязам. Дзякуючы асабіста яго намаганням на дрэва звярнулі ўвагу навукоўцы і супрацоўнікі аховы прыроды. Сажалка была ачышчана ад ілу, каб корні атрымоўвалі дастаткова вільгаці. Сёння гэта месца наведваюць цікаўныя турысты. Дакрануцца да гісторыі жадаюць многія. Это место, это дерево должно существовать, должны, как говорится, люди знать. Во-первых, вы посмотрите, когда едете сюда, какая природа красивая. Верно ведь? То же самое, что в Швейцарии. Это гора, возвышенность эти, лес вокруг тут. Конечно, место здесь хорошее, я считаю. Здесь с детьми приезжают. Даже в прошлом году был американец здесь. Он в интернете нашел информацию про этот вяз, взял в Минске на прокат машину, сюда приехал. Я с ним разговаривал. Дорога до вяза праспалі ўзгоркі, а таму ўзімку тут часто бываюць снежныя заносы. Каля 500 ялінак з адзелам на будучыню былі высаджаны ўздоўж дарогі. Мэта не толькі дэкаратыўныя, елкі выконваюць і практычную функцыю – абарону ад неспрыяльных умоў надвор'я. Данный участок дороги, это автодорога, марка подъезд деревни Верхняя Талуи, является очень снегозаносимым. И для этого высаживаются снегозащитные лесонасаждения, которые работают в зимний период, предотвращая заносимость дороги до проезжей части от снега. То есть пассивная защита от снежных заносов. Дорожная служба даўно змагаецца такім спосабам са снежнымі заносамі. У гэтым годзе дрэвы пасадзілі на перасечанай мясцовасці і высокіх участках дарог Лебедзева-Крэва, Маладзечна-Палачаны і Маладзечна-Хажова-Ярмакі. Праз 5-6 год густыя яловыя лапы стануць надзейнай абаронай ад намётаў снегу. Падчас месячніка кіраўніцтва Маркаўскага сельскага выканаўчага камітэта плануе рэалізаваць і іншыя работы. Также в рамках месячника планируем мы на территории 3 кладбища, планируем навести порядок на кладбищах, вывести весь мусор. Какую-то еще, может, остатки сорной растительности плохой тоже собираемся покосить. Вывести мусор, посадить деревья. Работы, в принципе, хватает. Ну и, конечно, и с людьми, работа с людьми, чтобы тоже наводили порядки в преддверии и большого праздника Деды, 2 ноября. То есть за 2 субботника этих мы собираемся навести порядок. Варта адзначыць, што месячнік па добраўпарадкаванні тэрыторыі, азеляненні і навядзенні парадку на зямлі прадоўжыцца да 1 лістапада. Далучыцца да работ на агульную карысць можа кожны жадаючы. Алесь Ушакова, Александр Яўскі, МКТБ.